У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты і сёстры, вітаю вас на гэтай нядзельнай святой імшы. Як звычайна, гэтая імша о 10:00 за ўсіх парафіянаў, за ўсіх вас. Даручаем Пану Богу усе вашыя справы, усе сем'і нашай парафіі, моладзь, дзяцей нашых, просячы Пана Бога аб усіх патрэбных ласках, аб ягонай дапамозе. І каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владыка небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, Вороту Божий, Сыне Отца, я Тебя режь на себе грехи и свету, смилуйся над нами. Я Тебя режь на себе грехи и свету, прими моление наше, яки сядешь праворуч Отца, смилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. Молімся. Боже, Ты блукаючым паказваеш святло Твоей праўды, каб яны маглі вярнуцца на добрую дарогу. Дапамажы ўсім хрысціянам адкінуць тое, што супярэчыць іхняй веры, ды імкнуцца да таго, да чаго Ты іх паклікаў, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан:
Падобна, як дождь і снег падае з неба, і туды не вяртаецца, але поіць землю і робіць яе урадлівай. І яна родзіць і прыносіць плён сейбіту, і хлеб для таго, хто есць. Так і слово маё, якое выходзіць з вуснаў маіх, не вернецца да мяне без плёну, пакуль не вспомніць тое, што я хацеў, і з поспехам не дасягне таго, дзеля чаго я паслаў яго. Гэта Слово Божие. Зерне упала на добрую землю и принесла плен. Зерне упала на добрую землю и принесла плен. Ты наведваешь землю и насычаешь вільгацю, шодра яе узбагачаеш. Божий поток наполнены водою, ты вырощиваешь збожа. Зерне упала на добрую землю и принесла плён. Бо так падрыхтаваў яе, напаіў яе барозны, выраў на ўскібы, размякчыў яе дажджамі, благословіў яе расліннасць. Зерне упала на добрую землю и принесла плён. Ты год вянчаешь ласкавостью своей, стежки твои струменять туком, струменять на паши у пустыни, а узгорки подпяразваются радостью. Зерне упала на добрую землю и принесла плён. Луги опранаются устатки, долины покрываются збожам, ускликают яны и спявают. Зерне упала на добрую землю и принесла плён. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Браты, думаю, што цярпенне цяперашняга часу нягоднае той славы, якая павінна выявіцца ў нас. Таму што надзея стварэння чакае адкрыцця сыноў Божых. Стварэнне пакарылася марнасці недобраахвотна, але праз таго, хто пакарыў яго ў надзеі, што і само стварэнне вызвалена будзе з няволі тлення дзеля свабоды хвалы дзяцей Божых. Мы ж ведаем, што ўсё стварэнне разам стогне і пакутае ажно да цяперашняга часу. І не толькі яно, але і мы самі, якія маем пачатак духа, і мы ў сабе стогнем, чакаючы ўсынаўленне, выкупленне цела нашага. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя.
Церне гэта Божае Слово, а сейбіт Христос. Кожны, хто знойдзе яго, будзе жыць навеки. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Табе, Пане. У той дзень Езус выйшаў з дому і сеў каля мора. І сабралася каля яго мноства народу, так, што ён увайшоў у човен і сеў. А ўвесь народ стаяў на беразе, і шмат гаварыў ім у прыпавесцях, кажучы: «Вось выйшаў сейбіт сеяць. І калі ён сеяў, адны зярняты ўпалі пры дарозе, і наляцелі птушкі і паклявалі іх. Другія ўпалі на камяністае месца, дзе не было шмат глебы, і адразу прараслі, бо зямля была неглыбокай. Калі ж узышло сонца, яны завялі і з-за таго, што не мелі каранёў, засохлі. Іншыя зярняты ўпалі ў церні і выраслі церні і заглушылі іх. А яшчэ іншыя ўпалі на добрую зямлю і прынеслі плён. Адно ў 100 разоў, другое ў 60, а іншае ў 30. І падышоўшы вучні, сказалі яму: «Навошта ты гаворыш ім у прыпавесцях?» Ён сказаў ім у адказ: «Таму што вам дадзена ведаць таямніцы валадарства нябеснага, а ім не дадзена. Хто мае вушы, няхай слухае. Бо таму, хто мае, дададзена будзе, і атрымае ў дастатку. А ў таго, хто не мае, адымецца і тое, што мае. Таму я гавару ім у прыпавесцях, бо яны глядзяць, а не бачаць, слухаюць, а не чуюць, і не разумеюць. І спаўняецца на іх прароцтва Ісаі, якое кажа: «Слухаць будзеце і не зразумееце, і вачыма глядзець будзеце і не ўбачыце. Бо зацвярдзелае сэрца народа гэтага, і вушамі з цяжкасцю чуюць, і вочы свае заплюшчылі, каб не ўбачыць вачыма, і не пачуць вушамі, і не зразумеюць сэрцам і не навярнуцца, каб я аздаравіў іх. І шчаслівыя вочы вашыя таму, што бачаць, і вушы вашыя таму, што чуюць. Бо сапраўды кажу вам, многія прарокі і справядлівыя хацелі ўбачыць тое, што вы бачыце, і не ўбачылі, і пачуць тое, што вы чуеце, і не пачулі. Вы ж паслухайце значэнне прыпавесці пра сейбіта. Да кожнага, хто слухае слова пра валадарства, а не разумее, прыходзіць злы і крадзе пасеянае ў сэрцы яго. Вось каго азначае пасеянае пры дарозе. Пасеянае на камяністых месцах – гэта той, хто чуе слова і адразу прымае яго з радасцю, але не мае ў сабе кораня і не сталы. Калі з-за слова пачынаецца ўціск ці пераслед, ён адразу ж адступаецца. Пасеянае ў цернях – гэта той, хто чуе слова, але клопаты гэтага веку і зманлівасць багацця заглушаюць слова, і яно становіцца бясплодным. Пасеяны ж на добрай зямлі – гэта той, хто чуе слова і разумее. Ён і прыносіць плён. Адзін у 100 разоў, другі ў 60, а іншы ў 30. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Дарагі Божае Слова, яно заўсёды актуальнае. Але мне здаецца, што вось тыя чытанні, якія мы сёння пачулі, яны як мага больш актуальныя ў сённяшнія дні, таму што вось першыя фразы, якія мы чуем у першым чытанні, гучаць так, што падобна як дождж і снег падае з неба. Вось менавіта калі дзесьці пачаў трошачку рыхтавацца да гэтай імшы, вось прачытаў гэтае чытанне, тое слова дождж, яно мяне настолькі неяк закранула, таму што, як ведаеце, у апошні тыдзень праходзіў у нас тут летнік з дзеткамі, нават кажу, гляджу цяпер, некаторыя на імшы ёсць. І вось менавіта гэты дождж, ён, мне здаецца, становіцца сімвалам вось нашага такога хрысціянскага жыцця.
што мы вось дзесьці з моладдзю, з аніматарамі нашымі запланавалі, усё распісалі, усё як будзе. У чацвер павінен быў быць водны дзень, нават басейн надыбалі, паставілі, тут думалі, што ўсё зробім, усё будзе класна. Але так атрымалася, што ў нас кожны дзень быў водны, што гэты дождж ішоў і ішоў і ішоў і ішоў. І вось тое, што мяне захапляла ў нашых дзецях, што ім гэта абсалютна не перашкаджала. Я думаю, каб у іх цяпер нават запытаць, яны, канешне, яго заўважылі, але вось менавіта, што на іх недзе настрой, на іх недзе вось час прыбывання ў гэтым летніку, гэта абсалютна не паўплывала. І вось мне здаецца, гэты вось дождж, ён сапраўды з'яўляецца вось сімвалам нашага хрысціянскага жыцця, што мы можам сабе дзесьці можа нават так напланаваць, можам у галаве дзесьці вось выстраіць пэўны шлях, што ў маім жыцці, не ведаю, у маім сямейным жыцці, у маёй працы, не ведаю, у касцёле, у парафіі, можа, у маім кансакраваным жыцці павінна быць так, так і так. Але вось жыццё яно такое, што вельмі часта яно нам змяняе планы, абсалютна. І вось мне здаецца, што вельмі добрай, скажем так, нагодай вось сённяшняй літургіі слова з'яўляецца тое, вось як Хрыстос, сёння ў Евангеліі сказана, што ён выйшаў. Ён выйшаў з дому і пачаў навучаць. Вось каб не затрымацца вось у гэтых рамках, скажем так, каб не гледзячы на нейкія цяжкасці, не гледзячы вось на такі дождж, скажем, фізічны, духоўны, каб яно мне не адабрала радасць жыцця. Часта, ведаеце, размаўляючы з моладдзю дзесьці вось, яны мне кажуць такое, што вот, брат, я вот на ўзроўні недзе пачуццяў, эмоцый, вось як бы я не адчуваю сваёй веры. Вось калі, можа, у нас некая адарацыя, не ведаю, калі прыгожыя спевы, там, гітары, барабаны, пілігрымка, то вось тут неяк адчуваецца прысутнасць Бога. А калі гэтага няма, то неяк і Бога не адчуваю. Вось, ведаеце, з грэцкай мовы слова крызіс, яно перакладаецца як выбар. Вось менавіта у кожнай гэтай сітуацыі, калі я не адчуваю вось гэтых нейкіх, не ведаю, пазітыўных эмоцый. Я думаю, тыя з вас, якія ўжо 20, 30, 40 гадоў у шлюбе, ну, рэдка там якія супер, мега там эмоцыі здараюцца, але вы ўсё роўно выбіраеце, каб працягваць вось любіць свайго мужа, любіць сваю жонку. І гэта не значыць, што я вось всё, апускаю рукі і нічога рабіць не магу, ці не хачу. Точно так жа ў нашым кансакраваным жыцці. Калі, не ведаю, мы ў кляштары жывём і па-рознаму бывае, што таксама некай вось такой духоўнай, не ведаю, насычанасці ці некага кантакту з Богам, но не заўсёды яна бывае. Но гэта ж таксама не значыць, што ўсё, сёння вешаю хабіт на цвік і іду сабе шукаю іншага жыцця. Вось менавіта сённяшняе Евангеліе, яно кажа вельмі прыгожае слово, што вось гэты сейбіт, які выходзіць, ён шчодра сее паўсюль. І вось гэтае насенне, якое падае, яно прарастае. Менавіта вось Божае слово, якое мы чуем, вось яно мае такую моц, што не гледзячы на тую глебу, якую я сёння з'яўляюся. Можа, сёння ў кагосьці ёсць унутры такая, не ведаю, засуха, нічога не хочацца, надвор'е дрэннае, настрою няма. Але гэтае Божае слово, якое падае, яно прарастае. Можа, у кагосьці наадварот трошечку лепшы настрой, там, больш недзе праходзіць, там, і таксама эмоцый нейкіх пазітыўных больш. Таксама гэтае зерне, яно падае, і зерне, дзякуючы таму, што яно Божае зерне, яно прарастае, а не дзякуючы нейкій вось майму стану, пазітыўнаму ці негатыўнаму. І вось мне здаецца, такое для сябе, я вось тое, што ў сённяшнім Евангеліі адкрываю, што не гледзячы вось на гэтыя такія, скажам, эмацыйныя хвалі, ці ўсё дрэнна, і яно можа трываць і тыдзень, і 2, і 3, і больш, ці наадварот усё добра. Што я адчуваю прям, што я Бога, не ведаю, за руку трымаю, што вось слова да мяне прамаўляе, яшчэ штосьці. Вось не гледзячы на ўсе гэтыя перапады, каб
мець вось такую вернасць. Я выбіраю Бога, не гледзячы ні на што. І вось таксама такая пакора вялікая будзе заключацца ў тым, што я раблю свядомы выбар маёй веры. Я раблю свядомы выбар, каб служыць маім дзецям. Я раблю свядомы выбар, каб любіць майго мужа. Свядома выбіраю, каб жыць у маёй манаскай супольнасці. І мне здаецца, што вельмі добрым такім вось практыкаваннем, можа, каб вось гэтыя рукі так трошечку вышэй трымаць, каб не апускаць, будзе тое, каб памятаць пра ўдзячнасць у сваім жыцці. Я сёння знайшоў такое вельмі прыгожае слова святога Аўгустына. Ён кажа вызнаванне ўдзячнасці. Толькі вось гэтае слова вызнаванне, калі яго ўзяць, напрыклад, на італьянскай мове, яно будзе гучаць конфесіёне. А конфесіёне па-італьянску значыць таксама споведь. Можете сабе ўявіць, можна зрабіць сабе такі рахунак сумлення, вось як споведь удзячнасці. Калі мы прыходзім на споведь, мы адкрываем усе нашыя грахі, стараемся нічога вось недзе не скрыць. А каб вось папробаваць таксама убачыць у нашым жыцці тое, за што я магу падзякаваць Пану Богу. Бываюць такія здарэнні, не ведаю, 10, 20, 30 гадоў, штосьці адно здарылася, а я ведаю, што ў гэтым быў прысутны Бог. І вось гэтая рэч, калі, кажу, такі вось духоўны дождж, калі фізічны дождж, яны мне будуць дапамагаць, таму што я памятаю, што Бог быў у маім жыцці, што ён быў прысутны. Вось Бог, калі адзін раз сказаў, што я з табой, ён свайго сэрца не пераменіць, ён сваё слова не пераменіць. Таму, дарагія, можа, няхай вось гэтыя словы, якія мы сёння чуем у Евангелі, што Христос выходзіць, каб прапаведаваць гэтым людзям, што ён гэтае слова, зерне, ён вельмі шчодра сее. Каб, можа, кажу, калі ёсць вось такі смутак, раздражненне, не ведаю, недзе ўнутры, калі няма неспакою, каб вось наш розум і наше рашэнне дапамагала выбіраць Бога. Што не гледзячы ні на што, я выбіраю цябе. Не гледзячы ні на што, я ведаю, што ты побач. І вось калі у такім духу будзем ісці па жыцці, мне здаецца, сапраўды гэта можа быць вельмі, вельмі, вельмі дапаможным. Таму, як цяпер на пілігрымцы было, 2 першых дні, вельмі цяжкія, этапы цяжкія, спякота. Я дзесьці сам шоў, наракаў унутры, што чаму так цяжка, чаму. А потым вось апошнія 3 дні, калі людзі прыходзілі, спавядаліся, адчувалася, што вось гэта недзе боль, адзінота, час без тэлефону, вось гэтая цяжкасць, яна дапамагла людзям адкрыць у сабе штосьці новае. І гэтыя споведзі былі вельмі прыгожыя. Таму, можа, і нам на летніку быў патрэбны гэты дождж, невядома на што. Можа, таксама ў нашым жыцці патрэбныя гэтай цяжкасці, каб мы сябе лепш разумелі, каб мы Бога ва ўсім гэтым адкрывалі. Але, кажу, каб перад усім вось недзе не апускалі рукі. Не апускалі рукі, таму што ён сее шмат, і ягонае слово прыносіць плён. Таму вось і сабе, і вам жадаю, каб адкрывацца на гэтае слово і адкрываць яго ўсцяж у нашым жыцці. Амен. Цяпер паўстанем і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Отца всемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на 3-й дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба,
сядзіць праваруч айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з айца і сына паходзіць, якому разам з айцом і сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзінны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амén. Да Бога Айца, якому мы вызнали нашу веру, с довером узнесем супольные молитвы и просьбы. Молимся за святы касцёл, каб ён аддана паказваў свету сапраўдны сэнс Христового вучэння. Цябе просім. Молимся за святого Айца, а таксама за ўсіх біскупаў і прэзбітараў, каб Бог асвячаў і умацоўваў іх у абвяшчэнні Евангелія. Цябе просім. Молимся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны мудра вырашалі існуючыя палітычныя і эканамічныя праблемы. Цябе просім. Молимся за тых, хто не прымае Хрыста, каб яны паверылі ў Яго і знайшлі ў Яго навучэнні адказы на пытанні, якія іх непакояць. Цябе просім. Молимся за тых, хто апынуўся ў цяжкім матэрыяльным ці духоўным становішчы, каб яны атрымалі добразычлівую і бескарыслівую дапамогу ад родных і сяброў. Цябе просім. Молимся о Божьем благословении и ласце здоровья и опецы Маці Божией для Виктории, Веры, Антона, Павла, Регины и Павла. Тебя просим. Молимся об дары вечного життя до померлых Федора, Янины, Ивана. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб сённяшняя сустрэча з Христом напоўніла нас радасцю і спакоем. Тебе просим. Просим Тебя, Пане, выслухай наши молитвы и наполни нас дарами Твоей безмежной любови. Праз Христа, Пана нашего. Молитесь, братья и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный.
Милосердны Боже, глянь ласкава на дары свайго касцёла, перамяні іх у духоўны пасілак для Тваіх верных, каб мы, прымаючы яго, яны ўзрасталі ў святасці, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёй мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Міласцівы Ойче, пакорна просім і молім Цябе праз Езуса Хрыста, Сына Твайго, Пана нашага, каб прыняў і благаславіў гэтыя дары, гэтыя прынашэнні, гэтую святую і беззаганную ахвяру. Складаем яе Табе найперш за Твой святы каталіцкі касцёл. Будзь ласкава адорваць супакоем, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце, разам са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсімі, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую і апостальскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх і пра ўсіх тут прысутных, веру і адданасць, якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, найперш з пашаною ўспамінаем благаслаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Хрыста, а таксама святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны, святых апосталаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Паўла, Андрэя і ўсіх святых Тваіх, праз іх заслугі і малітвы, няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Пане, ласкава прымі, просім гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў, і ад усёй сям'і Тваёй. Захавай дні нашы ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Тваіх выбраных. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення, асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалую і мілую Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Хрыста. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога свайго Айца Усемагутнага, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы:
Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и чекаем Твое прися в хвале. Пане, мы слугі Твае, Твой люд святы, успамінаючы благаслаўленую муку і ўваскрасенне, а таксама хвалебнае ў неба ўшэсце Езуса Хрыста, Сына Твайго, Пана нашага, складаем найсвяцейшай велічы Тваёй з Тваіх дароў і шчадротаў, ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе міласціва і спагадна і ласкава прымі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго Абеля, ахвяру патрыярха нашага Абрагама і святую да беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхізедек. Пакорна просім Цябе, усемагутны Божа, загадай свайму святому анёлу занесці гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар, прад аблічча Твоей боскай велічы, каб заўсёды усе мы, якія ўдзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будзь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апосталамі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам і ўсімі святымі Тваімі. Увядзі, просім, і нас у іх супольнасць не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню, праз Хрыста Пана нашага, праз якога Ты, Божа, усё гэтае дабро Ты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть у небе, святилися имя Твое, приди во царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю,
які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Барану Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось Езус Христус, баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Хто спажывае цела маё і п'е кроў маю, трываю ва мне, а я ў ім. Ой,
Пред троном Твоим стоим мы, узираючися у Твой бляск. Да Тебе, Пане, подобными становимся, бачучи Твой твар. Хвала Твоя наполняет нас, присутности Твоей нас, коли прославляем Тебе, Ты тут. Хвала Твоя наполняет нас, присутности Твоей нас, коли прославляем Тебе, Ты тут. Молимся. Умацаваныя Тваімі дарамі просім Цябе, Божа, каб, дзякуючы ўдзелу ў гэтым сакраменце, у нас узрастаў плён збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Прысядьце, калі ласка, паслухайце парафіяльныя аб'явы. Шчыра дзякуй вам за кожную малітву, ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асаблівая падзяка тым, хто прыбіраў касцёл на гэтым тыдні, а таксама усім бацькам, моладзі і дзецям, хто дапамог і ўдзельнічаў у нашым летніку з Францішкам. Удзельнічала больш чым 60 дзяцей нашай моладзі, каля 30 чалавек. Сапраўды грандзіозная справа, і дзякаваць Богу, што надвор'е нам не перашкодзіла, каб гэты летнік правесці. Таму за кожнае дабро няхай узнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. На гэтым тыдні, ў сераду 15 ліпеня, мы адзначаем свята святога Банавентуры, біскупа і доктара касцёла. У чацвер 16 ліпеня успамін найсвяцейшай панны Марыі з гары Кармель. У гэтым годзе 19 ліпеня лебедзеўская парафія святкуе юбілей свайго 550-годдзя. З гэтай нагоды сёння імшой о 15 гадзіне распачынаюцца святыя місіі, якія будуць трываць на працягу 8 дзён. Кожны дзень святая імша з адмысловымі набажэнствамі. Правядзе яе ксёндз Артур Ляшнеўскі з Жупран, можна сказаць, сябра нашай парафіі. А ўжо ў наступную нядзелю, 19 ліпеня, а 11:00 урачыстай святой імшой, скажем так, гэты юбілей завяршыцца, узначаліць святую імшу арцыбіскуп Юзаф Станіўскі. Пасля святой імшы адбудзецца благаслаўленне місійнага крыжа і цікавая праграма. Таксама ад нашага касцёла у наступную нядзелю будзе арганізаваны аўтобус. Запісацца можна ў парафіяльнай краме. Усіх, каму цікава, запрашаем паўдзельнічаць у гэтых місіях, таму што гэта духоўна вельмі моцны і насычаны час. З раскладам набажэнстваў можна азнаёміцца на дошцы нашых аб'яваў. До 20 жніўня таксама адбываецца рэгістрацыя кандыдатаў для паступлення ў Мінскі катэхетычны каледж. Таксама інфармацыя на дошцы аб'яваў. Як вы заўважылі, з'явіўся у нас абраз святога Францішка ў касцёле. Гэты абраз, ён пілігрынуе па нашых францішканскіх святынях з Буцлава, з буцлаўскай базілікі. Кусташ санктуарыя вырашыў такую акцыю арганізаваць, каб францішканскія парафіі дапамаглі аднавіць вобраз святога Францішка, які быў вельмі моцна пашкоджаны падчас пажару і потым як тушылі базіліку. Таму усе, скажем так, неабыякавыя людзі, якія маюць, можа, натхненне, такое жаданне дапамагчы у аднаўленні гэтага абраза, там
ёсць скарбонка, і ўжо за кожную ахвяру вельмі вам дзякуем. І апошняя аб'ява ўжо учора ў Росіцы распачаліся рэкалекцыі для моладзі з нашай парафіі з Палета, якія будуць трываць 8 дзён, вельмі моцныя рэкалекцыі, дзе моладзь без тэлефонаў будзе маліцца, здесь адкрываць Бога ў сваім жыцці. З нашай парафіі паехала 6 чалавек, таму вельмі вас прашу ахінуць нашу моладзь сваёй малітвай. Вам вялікі дзякуй за супольную малітву, за тое, што не гледзячы на надвор'е прыходзіце ў касцёл, каб праслаўляць Бога, і на працяг гэтага дня прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Богу. Святый Архангеле Михайле, пиражи нас у змагании, супраць спокусов и пастырь злого духа, будь нам обороной, князю войска небесного, моцию Божию скинь у пекла сатану, и інших злых духов, якія нас будуть Снують по свете. Аминь. Ты святый, Пан Бог единый, Той, что чинит суды. Ты святый, Пан Бог единый, Той, что чинит суды. Отче мой, який близкий нам верный, только Тебе мы маем у небе. Твое вечное и святое имя, нехай святится и нам благословляет. Приди же Твое владарство спокою, Божие, хай буде всім панування. Нехай як у небі, так і на землі буде Твоя непомильная воля. Ты святый,